День добрый, панове! Вёска Сёмкова, Минский район, Минская область, Республика Беларусь. Кажуць, што назова гэтага паселішча паходзіць ад імя Сёмка. Ну, Сямён, Сёма. Ну, хто яго ведае? Можа і так. Можа, калісьці якісьці Сёмка прыйшоў вось сюды, пабудаваў тут сабе хатку і заснаваў гэтае паселішча. Не ведаю, скажу шчыра, маніць вас не буду. Але мне вось расказвалі, што гэтая вёска надта ж файная і вельмі гістарычная. Таму я і тут. Дык што, панове, пойдзем і паглядзім на гэтае гістарычнае месца. За мной? А мясціны, панове, тут сапраўды вельмі прыгожыя і гістарычныя. Справа ў тым, што калісьці праз Сёмкава праходзіў адзін з самых старажытных шляхоў. Гэта віленскі шлях, які злучаў Вільню са старажытным Менскам. І вось тут у Сёмкава, панове, нават калісьці быў самы сапраўдны замак. На гары вялікай стаяў гэты замак. Ён быў драўляны, з драўлянымі вежамі, абнесены земляным валам. І існаваў гэты замак тут яшчэ аж у эпоху Кіеўскай Русі. А ў летапісах Сёмкава узгадваецца у 16 стагоддзі. І не як проста вёсачка такая, а як вёска з замкам. І вось вядома, што да замка вёў пад'ёмны мост такі, а на сценах замка стаялі гарматы. І вось належаў той замак тады панам Саламярэцкім. Энцыклапедычная даведка. Саламярэцкія, княжацкі род герба Равіч. Па паходжанні Рурыкавічы. Прозвішча атрымалі ад назовы маёнтка Саламярэч, цяпер вёска Саламярэча Мінска раёна. Паходзяць ад Івана Дзімітрыевіча па мянушцы Шах. Іван Дзімітрыевіч меў сыноў Юрыя, Фёдара і Сямёна. Ад сына Юрыя па мянушцы Тацішч паходзіць расейскі дваранскі род Тацішчавых. Ад сына Фёдара пайшоў род Саламярэцкіх. Паны Саламярэцкія за замкам добра даглядалі. Ну, таму што часы ж былі калісьці неспакойныя, частыя войны з маскоўскай дзяржаваю, а за спінаю што? За спінай старажытны Менск, адступаць, кажуць, няма куды. Ну і вось падчас чарговай вайны з Масквою замак Саламярэцкіх тут быў абкладзены варожымі сіламі, і нашы абаронцы стаялі, канешне, да апошняга, але сілы былі няроўныя, і замак быў зруйнаваны. І вось пасля гэтай вайны, панове, замак тут у Сёмкава так больш ніколі і не аднаўляўся. Дарэчы, пры Саламярэцкіх Сёмкава звалася не Сёмкава, а Саламярэцк, ці градак Саламярэцкіх. Ну і вось Саламярэцкія тут уладарылі аж да 17 стагоддзя. А ў 1640 годзе Алену Саламярэцкую пакахаў кашталян Всеслаўскі Богдан Сцяцкевіч. І Алена згадзілася стаць ягонай жонкаю. І вось Богдан Сцяцкевіч у пасаг за Аленай атрымаў і вось гэтае Сёмкава. Разам з усім, разам з хатамі, разам з полем, разам з лесам і разам з гэтай вось рэчачкай Чарнушкай і рыбкаю, якая ў ёй плавае.
пушу на воду, пливі, пливі, ружа кветка до самого броду. Пливі, пливі, ружа кветка до самого броду. Плила, плила, ружа кветка, ды стала крутиться. Вышла мати воду брати, пошла девица. Вышла мати воду брати, пошла девица. Пасля Богдана Стяцкевича тут пачалі ўладарыць паны Сапегі. Ну і быў, значыцца, тут такі пан Міхал Сапега. Ён быў лоўчы Вялікага княства Літоўска. Ну, гэта, значыцца, сачыў за лесам, у якім паляваў вялікі князь. Ну і, вядома, распараджаўся гэтым паляваннем. І быў, значыцца, у Міхала такі памочнік Адам Хмара. Ну, значыцца, Адам Хмара, ён такі быў са збяднелай шляхты, але такі башкавіты хлапец быў спрытны. Ну, Міхал заўсёды мог на яго пакласціся. Ну, вось, напрыклад, сабіраецца яго сябры там на паляванне ехаць. Ён адразу ганца да Адама Хмары. Адам, там да цябе з вобласці хлопцы прыедуць хорошыя. Ты ж глядзі, каб не пакрыўдзіліся, каб паляванне добра ўдалося. І вось Адам Хмара, ён мог паляванне так зрабіць лоўка. Вось на такога невялікага начальніка, на малога начальніка, выскокваў і кабанчык такі невялічкі падсвіначак. А ўжо на начальніка пабольш такога, ну, на таго выскокваў і кабанчык пабольшы такі патлусцей. Ну, а на вялікага начальніка, на самага галоўнага, на таго ўжо дзік выскокваў шогара, толькі цаляю яго. Ну, адным словам, справу сваю ведаў добра. Задаволены заставаліся усе, но асабліва задаволены быў Міхал Сапега, што ў яго ёсць такі хорошы сябра, такі падлоўчы. Міхал Сапега Адама паважаў не толькі за паляванне, а шмат за што, таму што Адам гэта такі быў, ну, як кажуць, майстра на ўсе рукі. А такого хлапца і ўзнагародзіць не грэх. І вось у 1755 годзе Міхал Сапега Сёмкава дорыць свайму сябру Адаму Хмары. Энцыклапедычная даведка Хмара Адам Міхал Станіслав належаў да гербу Крыўда. Нарадзіўся 22 снежня 1720 года. Дзяржаўны дзяяч Вялікага княства Літоўска, Менскі лоўчы з 1748 года, Падчашы з 1756 года, сакратар малой пячаткі Вялікага княства Літоўска з 1752 года. У 1756 годзе Адам Хмара становіцца кашталяном менскім, пасля ваяводай менскім. З 1784 года член пастаяннай рады. Некалькі разоў выбіраўся паслом на сойму, быў маршалкам трыбунала Вялікага княства Літоўска, кавалер ордэнаў Святога Станіслава і Белага Арла, вызначаўся добрым гаспадараннем. Надрукаваў працу па кіраванні маёнткам, якая завецца «Інструкцыя для аканома». Пражыў 85 гадоў, памёр 9 чэрвеня 1805 года. Адам Хмара, ён, вось, нягледзячы на тое, што быў з беднай шляхты, ён сабе зрабіў добрую кар'еру. Ну, таленавіты хлопец, што скажаш, прайшоў шлях ад менскага лоўчага да ваяводы. І вось у хуткім часе ён тут становіцца адным з заможных тутэйшых паноў. Ну, а каб адпавядаць свайму гэтаму статусу, ён вырашае ў Сёмкава пабудаваць сабе рэзідэнцыю. А каб гэта рэзідэнцыя адпавядала, ну, такому еўрапейскаму статусу, ён сюды запрашае італьянскага дойліда Карла Спампані. І вось пад кіраўніцтвам Карла Спампані у Сёмкава з'яўляецца палацавы комплекс у стылі класіцызму з элементамі барока. Вось яго веліч адчуваецца і па сённяшні дзень, нягледзячы на тое, што, вось як мне падаецца, палац, канешне, не ў лепшым стане.
Если увидеть падающую звезду и загадать желание, оно обязательно сбудется. Вось гэты палац, панове, будаваўся з 1775 года по 1780 год. Ну і вось дэталі архітэктуры там розныя. Ну, інтэр'ер зацвярджаў усё гэта сам Адам Хмара. Ну, пасля, канешне, такіх доўгых роздумаў. Густ у яго быў нядрэнны, і гэта ўсё тут мела выкшталцоны выгляд. Ну, тут все гэта было ў ляпніне, ўсё было ў размалёўцы. Тут былі каміны з чорнага мармуру, тут былі кафляныя печы на разных драўляных ножках, на сценах віселі залачоныя люстры, і ўсё вакол было ўстаўлена дарагой італьянскай мэбляй. А яшчэ, панове, у Адама Хмары вось тут, у гэтым палацы, была вялізная нумізматычная калекцыя, а таксама збор старажытных абразоў. І была тут яшчэ банкетная зала вялізная на 100 чалавек, якая была ўвешана галерэяй сямейных партрэтаў. А ўзначаліў гэтыя ўсе партрэты вялізны партрэт гаспадара Сёмкава Адама Хмары. Вось гэтая сёмкаўская сядзіба, панове, яна выклікала усеагульнае захапленне. Сюды прыязджаў маляваць гэтую сядзібу Напалеон Орда. А адзін з наведвальнікаў, які сюды прыехаў, быў настолькі ў захапленні ад убачанага, што напісаў цэлую паэму пра Сёмкава. Ну і, канешне, сюды завітвалі і мастакі, і паэты, і музыкі, і артысты. Ну і, канешне, калі ехаў сюды віленскім шляхам кароль Рэчы Паспалітай і вялікі князь Великае княства Літоўска Аўгуст Панятоўскі, ну ён, прабачце, канешне, ён не мог сюды проста не заехаць. І прыехаўшы сюды, кажуць, ён застаўся на цэлы тыдзень. Вось тут даваўся баль у гонар караля. Вось тут, у гэтым пакоі, жыў сам кароль Рэчы Паспалітай. І пазней гэты пакой называлі каралеўскі пакой. Вось глядзіш на гэта, і нават не верыцца, што тут калісьці гасцяваў кароль Рэчы Паспалітай і вялікі князь Великага княства Літоўска. Вакол палаца быў разбіты цудоўны парк у французскім стылі. Вось тут у парку была аранжарэя, былі выкапаны сажалкі, праз раўчачочкі ляжалі масточкі, вакол стаялі альтанкі, а вось па гэтай алеі гулялі паненкі з кавалерамі. Ну, гулялі і размаўлялі пра гэтае, пра рознае. Сёмкава – гэта вельмі старажытнае месца, і вось гісторыкі дарэмна не звяртаюць на гэта ўвагу. Вось мясцовыя жыхары мне тут распавялі, што гэтай восенню яны клалі ў вёсцы вадаправодцаве, воду падводзілі да хаты. І, значыцца, на глыбіні 1,80 м яны наткнуліся на колішнія старажытныя муры. І прабіць яго было немагчыма. І так гэтыя трубы на гэтых мурах яны і паклалі. І кажуць, што дзе гэтыя муры ідуць аж у бок Заслаўля. І расказалі, што гэта той старажытны колішні падземны ход.
І вядзе гэты ход вось адсюль з гэтага палаца. І вось яшчэ яны расказвалі, што гадоў 20 назад малыя хлапцы залезлі ў гэты падземны ход і з ліхтарыкамі прайшлі па гэтым ходзе да вялізнай рэшоткі кованай. А там стала рэшотка, за якой ісці немагчыма. І, кажа, яны посвяцілі ліхтарыкамі, і за гэтай рэшоткай ляжала вельмі шмат чалавечых чарапоў, касцей. Яны хоць пабеглі назад, а пазней прыехалі людзі і засыпалі гэта ўсё, гэты ход. І кажуць, што гэтыя чарапы, вось гэтыя косці чалавечыя, яны мусяць яшчэ з часоў Другой сусветнай вайны, бо падчас Другой сусветнай вайны вось тут у палацы знаходзілася гестапа, і тут катавалі людзей. Так што, панове, тайна, загадка сёмкаўскага гэта палаца яшчэ цалкам не раскрыта. Адам Хмара, панове, гэта быў вельмі добры гаспадар. Ён у сябе вось тут у Сёмкава пабудаваў млын, цагельню, бровар. А зерне, сабраны вось сялянамі на гэтых палях, ён на сваіх асабістых суднах адпраўляў аж у Прусію, па Нёмане. І да сялян вось ён ставіўся вельмі добра. І ў сваёй кнізе «Інструкцыя да аканома» наказваў, што да сялян адносьцеся цярпліва і паважліва. А нам вось колісь казалі, што паны гэта былі толькі тыя, што там, пуза сабе наядалі, ды здзекваліся з сялян. А я вам скажу, што розных там злодзеяў, п'яніц і гультаёў, дык і сёння ніхто не шкадуе. Справы Адама Хмары ішлі нядрэнна, і ён ведаў, што без Божай дапамогі у яго б нічога не атрымалася. І Адам Хмара быў удзячны Богу, ён шчыра маліўся і будаваў храмы. І вось адзін з храмаў ён пабудаваў побач Сёмкава, у Сёмкавым гарадку вось тут. Гэта сёння вёсачка завецца Сёмкаў гарадок, а раней назвалася Хмарын градак. І вось у 1791 годзе у Хмарным градку Адам Хмара будуе вось гэты касцёл, які быў асвечаны ў гонар Найсвяцейшай Тройцы. Υπεραγία Θεολογέ σώσον ημάς, οδύν παρακλήσεως τη Θεοτόκο, πιστή προς ενεγωμένη λασμόν ετούμενη, των εγκλημάτων ημών, και του εχθρού αποφύγην και σωτηρία ψυχών. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, ελέους την άβυσσον είτε το Κύριαν, ελέησον ικτηρών την Ελλήν ασθενείαν, Θεοχαρίτωτε, και χειραγωγήσον πρόσφος της κατανοίξεως. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, υψώθην ο αθλίος τη απονία, αρθείς το φρονήματι και εις βόθρων πεπτοκά των παραπτώσεων, τη μετανία με άγνη πανίδαν ορθώσεων. Пазней касцёл быў перададзены уніятам, а вось пасля паўстання Кастуся Каліноўскага храм перадалі праваслаўным вернікам. І вось тут, у гэтым храме, тут вянчаліся бацькі Максіма Богдановича, Адам Богданович і Марыля Мякота. Лятуть, лятуть, два лебеди террасат. Лятуть, лятуть, два лебеди террасат. Вядуть, вядуть, ладонишку на посад. Вядуть, вядуть, ладонишку на посад. Я на своего посадику не знаю. Я
панам Хмарам Сёмкава належала аж до 1889 года. Ну, а апошнім уладаром у Сёмкава гэта быў Рамуальд Хелкоўскі. І вось Рамуальд Хелкоўскі гэта ён до ўсяго таго, што тут пабудавалі Хмары, ён пабудаваў вось гэтую вінакурню. Яна за сезон, дарэчы, выпускала аж 30 000 вёдер спірту. Уяўляеце? Ну і вось у 1905 годзе вось сюды на гэту вінакурню, гэтай вось сцежкаю, прыйшоў малады, зусім нікому невядомы хлапец Іван Луцевіч, які пазней стаў беларускім песняром Янкам Купалай. І вось, кажуць, працаваў ён тут чорнарабочым, ну, ад цямна да цямна. Ну, чым займаўся ён тут? Насіў бідоны з брагай, заліваў брагу бражнікі, мяняў бутэлькі для змеевіка. Ну і пазней, канешне, крытыкі ўжо напішуць, што Купала ў Сёмкаве скончыў адзін са сваіх своеасаблівых універсітэтаў жыцця. Сёння мне вось тут у Сёмкава распавялі яшчэ адну версію, чаму гэтая вёска завецца Сёмкава. Дык вось мне тут мясцовыя сказалі, што назова вёскі паходзіць не ад імя Сямён, Сёмка, а ад лічбы 7. Сямёрка, Сёмка. Кажуць, што калісьці, ну, на зямлі здараліся вельмі часта цуды. І вось тут явілася адразу 7 цудаў. Уяўляеце? Ну, можа, так і было, хто яго ведае. Але вось, ведаеце, што хацелася б? Ну, вось гэты ж год аб'яўлены годам зямлі беларускай. І вось хацелася, каб у гэтым годзе тут здарыўся хоць адзін цуд. Гэта адрадзілася б сёмкаўская сядзіба, у якой калісьці жылі каралі і пра якую складалі паэмы. Не губляйце веру ў цуды. Да пабачэння!